Зараз ми знаходимося в бібліотеці і музеї Францішка Скарыны, який був заснований 3 айцами Белорусской католицкой миссии в 1971 году. Это был бискуп Чеслав Сипович, айцы Лев Горошко и отец Александр Нацин. Наша церква і бібліотека ствараюць адзіны цэнтр. Яны знаходзяцца в адным месцы, хаця гэта розныя інстытуты. Бібліятэкай карыстаецца розныя катэгорыі чытачоў. Ёсць, вядома, навукоўцы. Вось гэта у нас ёсць кніга, гэта віздатар, гэта навукоўцы, якія займаліся нешта звязанае з Беларусю ці з рэгіёнам Усходняй Еўропы, звязаным з Беларусю. І вядома, асабліва да таго, як Берлінскай сцяны не стала, гэта было адзінае месца, дзе фактычна можна было прайсці вось заходняму навукоўцу і пабачыць нешта пра Беларусь, бо было вельмі цяжка, вядома, ездзіць. У калекцыі бібліятэкі ёсць некалькі дзесяткаў манускрыптаў і старадрукаў. Вось адзін з самых значных нашых скарбаў і здабыткаў – гэта так званы кітаб альбо тафсір, Коран з каментарамі, з перакладам на тагачасную гаворку, якой гаварылі беларускія татары. Далей варта паглядзець на статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года, які таксама належыць да нашай калекцыі, гэта ўжо старадрук. І, канешне, бібліятэка, будучы бібліятэкай і музеем Скарыны, мае вялікае шчасце быць уласнікамі фрагментаў скарынавых выданняў. Акрамя таго, што паказаў отец Сергей старадрукі, ёсць таксама вось рэчы 19 стагоддзя і пачатку 20 стагоддзя. Вянок Богдановича, выдадзены в Вільні в 1913 годзе. Бачыце, друкарня Марціна Куты. Вось такіх кніжак у нас ёсць досыць тут багата. Вось гэта былы кабінет айца Александра Нацина. Вось ён тут працаваў дзесьці як мінімум 20 год. Тут былі выдадзеныя гэтыя апошнія кнігі айца Александра, як, напрыклад, псалтыр. Вось гэта вы бачыце стары гэты кампутер. Ён на ім зрабіў гэтую беларускую клавіатуру. Сам, в прынцыпе, гэта з самага пачатку. Вось на ім друкаваў гэтыя беларускія кніжкі. Цяпер мы ў галоўнай зале музея. Ну і на якія б экспанаты я хацеў звярнуць увагу. Вось, напрыклад, слуцкія паясы, як вы бачыце, гэта арыгінальныя слуцкія паясы, якія вось мы тут сабралі. Таксама ёсць калекцыя цікавых мапаў. Мапы выдадзеныя картографамі таго часу. Вось, мінулым годзе мы рабілі экспазіцыю стагоддзя БНР. Вось, тут ляжаць дакументы, вы можете пабачыць, якія датычацца БНР. Вось фотаздымкі Пётра Крышчэўскага, Васіля Захаркі. А гэта, што цікава, это пашпарт, які быў выдадзены БНР. Вось, і па гэтаму пашпарту, дарэчы, нехта ездзіў, гэта быў такі Янка Чарапук. Это ордэн генерала Булаха Балаховича, вось, які ён выдаваў у сваім войску. Тут мы маем экспазіцыю, прысвечаную гэтай вядомай беларускай паэтэсе Ларысы Геніюш. Вось, як вы ведаеце, яна была рэпрэсаваная Сталінам і была ў лагеры ГУЛАГ. І гэтая сапраўдная вопратка, якая яна была насіла ў Сібіры, вось у сталінскім лагеры, гэта я перадаў сын. Господи, палову мою маёмасці аддам у Богі, а калі каму чым скрыўдзіў вярну чацвора больш. Ісус сказаў яму: «Цяпер прыйшло збаўленне гэтаму дому, бо і ён ёсць сын Абрагама, і сын чалавечы прыйшоў знайсці і збавіць загіблага». This building was built for the Belarusian diaspora community in the UK, and it was their intention to dedicate this building to the victims of the 1986 Chernobyl nuclear disaster. And we thought this is a very appropriate tribute to Belarusian culture. The shape of the church is very Western in spirit. It's nothing like the 19th century retrospective Russian style we see in Belarus. It's very Western, and it has a Baroque cupola, which is symbolically speaking very important for Union Catholic Christians. Make a point, this is a 21st century building, but is heavily inspired by
17th, 18th century Belarusian wooden church heritage. Господу помолимся. Господи, змилуйся. Всякого гневу, сумму и достатку, Господу помолимся. Ранее старые белорусы, например, ходили в церкву, нават калі не были религийные, потому что это белорусская ось. А теперь уже беларусы пойдут в церкву, калі ось яны пошли в церкву и на Беларусі. Ось, калі не ходят в церкву там, яны и тут не пойдут. То самое згуртаванне беларусаў, ось, які б, наприклад, калі мы святкуем 25 сакаўка, тыя б людзі, які б святкавалі гэта в Менску, ты як бы прыходзіць і святкуюць тут.